Колькі цябе білі? 6 гадзін. Это как запар з паузамі? З паузамі 6 гадзін пабілі, далі адпачнуць. Пабілі, зачынаеш таксама ім трэба адпачываць, правильно? Калі я пачаў крычаць, адзін з супрацоўнікаў узяў падушку з канапы і ўціснуў у яе маю галаву. Я адчуў, што не магу дыхаць, спрабаваў крычаць, што скажу паролі, але праз падушку яны не чулі. Некаторы час трымалі падушку. Што, Мікола, думаў, што зашыфраваўся? Можа, цябе абассаць? Зараз поедем у лес, распранём, паглядзім, чым ты жанчын задавальняеш. Поедем зараз у гестапа. Я пытаўся, навошта мяне б'юць. Адзін адказваў, што я адпрацаваны матэрыял, другі казаў, каб атрымаць маральнае задавальненне. Астатнія жартавалі і смяяліся. Мяне вывелі на вуліцу, у двор. Адзін трымаў ззаду за кайданкі, другі распыліў мне газ з пярцовага балончыка ў твар. Зрабіў так 4 разы. Тактыка была такая, я заўважыў. Не тое, што тебе там дубасяць дубінкамі суперінтэнсіўна там 5 хвілін, бо разумею, ты просто вырубішся і все. А вось тебе там пабілі нормально, потом там 5 хвілін ты стаіш, потом ты просто стаіш тварам да сцены, тебе падойдуць раз удараць, 2 удараць, а ты ж не ведаеш, адкуль удар прыляціць. І такім чынам праз гадзіну у тебя до такой ступені нервовая напруга ствараецца, што ты кожную секунду чакаеш удара.